Што, прывітаннічкі. Прывітанне, вітаю цябе. Мы так шмат гэтага не рабілі, але сёння класічны выпуск першай гікаўскі. Я для гэтага, каб у мяне быў разгон, паглядзеў фільм Навальны. Таму што, як же ён атрымаў Оскар, і мне ж трэба паглядзець увогуле, што там адбываецца. І ведаеш што? Па-першае, мне, як звычайнаму беларусу, увогуле не цікава, хто такі Навальны. Тебе цікава, хто такі Навальны, чым ён займаецца? Я просто ведаю, хто такі Навальны. Ён просто ёсць у інфармацыйнай павесткі. Вось, фільм Навальны, ён пра тое, як травілі Навальнага, не пра тое, як яго травілі, а пра тое, як здымалі расследаванне пра тое, як атравілі Навальнага. Яны знялі фільм аб тым, як ён зняў фільм аб тым, як яго травілі. Так. І яшчэ гэта там ёсць вялікі кавалак, які выйшаў у гэтым расследаванні, дзе ён размаўляе са сваім забойцай, але у якісьці момант, там просто яго даснімалі яго інтэрв'ю, дзе ён там філасофствуе, што ён скажа, што бы ён сказаў, калі б яго забілі, якія былі б наступныя словы. Нічога. Слава Украіне. Гэта, ведаеш, мне здаецца, гэты фільм выглядае як... Калі ты бачыў, у вялікіх блогераў ёсць сябры-блогеры, якія... Паменш, так, якія прыходзяць на здымкі, здымаюць свае блогі аб тым, як здымаюцца вялікія нейкія праекты. Вось, мне здаецца, яны зрабілі нешта такое. Давайте Оскар зробім. Цудоўна. Я не магу сказаць, што гэта некае там кепскае кіно. Гэта просто, як па мне, гэта звычайны фільм пра інфармацыйную падзею. Яны вялікія прыгажуні, што яны ўсё ж такі разаблачылі гэтую схему, выявілі гэтую схему па таму, як яго травілі. Але чаму фільм аб расследаванні, грубо кажучы, фільм аб фільме атрымаў Оскар, я не зусім зразумеў. Я адразу думаў, я яго не глядзеў, я думаў, што гэта хутчэй фільм, ведаеш, як пра дзейнасць Навальнага. Так, пра дзейнасць Навальнага. Не, там увогуле гэтага нічога. Там падымаецца некалькі пытанняў, ведаеш, дзе чаму Навальны хадзіў на рускія маршы, дзе ўсе зігавалі, вось такое. Але мне здаецца, што усе людзі, якія цікавяцца як неяк палітыкай, яны ўжо ведаюць адказы на гэтыя пытанні. Асабліва я кажу пра тую аўдыторыю, якая на якую разрахоўваю фільм Навальны, калі выходзіў, то бок, там на апазіцыйна, ліберальна настроеную аўдыторыю, якая будзе глядзець і ведае, хто такі Навальны, яны глядзелі гэтае расследаванне. Вось, гэта звычайны фільм не на амерыканскую аўдыторыю, як ён знят. Ён на ангельскай мове. Ён, дарэчы, я яго глядзеў з перакладам на украінскую мову. Вось, таму што так выйшла, што... Украінцам нічога, нема другой справы. Перакладзем Навального. Чаму б не? Не, слухай, то так. Мяне ведаеш, што мяне вельмі, я не ведаю нават, мне брыдка стала ад таго, як вела яго сям'я сябе на Оскары. Слухай, то так. Бо, яны просто вялі сябе як нейкія селебрыці. Як зоркі. Так. Вось. І я такі, калі жонка Навальнага выйшла і пачала распавядаць аб тым, што вось, Алексей, я цябе вельмі чакаю, цябе вельмі кахаю, у гэтым пытання няма. Але калі яны стаялі, там не было чырвонай дарожкі, там нешта іншае. Так. На фотасесіі, карацей, калі яны стаялі, яны такі прям... З іншай стараны, ім што было стаяць і плакаць? З іншай, так. Гэта было б таксама дзіўна, калі б яны прыехалі з абрыдлымі мордамі і просто... Ведаеш, не ў сукнях, а так. Домашнім. В піжамах. Слухай, то бок мы толькі што іх наругалі, а потым апраўдалі. То мне больш... Добрыя юрысты. Мне больш было дзіўна, чаму ніхто, акрамя рэжысёра фільма Навальны, ніхто нічога не сказаў пра вайну, і калі ты памятаеш Зеленскага, то ж таксама не апусцілі выступіць на Оскара, таму што, там у Оскара некія дзіўныя правілы на гэты конт, як і ў FIFA. Не палітыкі? Але фільм Навальны? Але фільм Навальны, так, топ. Вось, і, цікава, канешне.
А мне, карацей, не было чаго рабіць дома, і я вырашыў навучыцца гуляць у шутары на геймпадзе. І што ты вырашыў? Як я гэта зрабіў? Я паглядзеў некалькі відэа аб тым, як гуляць шутар на геймпадзе. Я такі, мне патрэбна усе раяць на стык надеваць гэту накладку, якая павялічвае высоту стыку. Гэта дапамагае. Так, гэта дапамагае. А я ж дурненькі, я пайшоў і проста эліт-кантролер набыў. Замест таго, каб страціць 2 еўра, я страціў 150. І ведаеш, што я так і не навучыўся. Я разумею. Я набыў сабе Borderlands 3. Навошта? Слухай, ён мне падабаецца. Мне падабаецца першая частка барды, падабаецца другая частка. Ладно, добра. Я вельмі... гэта не таму, што я не ведаў, во што пагуляць. Кожнаму на яго густ. Так, і асабіста ён на зніжкі быў, так што... Я б мог, зразумела, пайсці ў якую-нибудь батлу, якая ў геймпасе бескаштоўна, бясплатна табе даецца ўсё. Але я вырашыў барду вельмі цяжка, але з часам неяк становіцца ўсё лягчэй, але тактыка ісці наперад і ўсіх убіваць у мяне ўжо не працуе. Я большую частку часу я сяджу дзесьці там за мурамі, гляджу на гэта ўсё і такі. Вось табе адзін патрон, вось табе другі патрон, усё. Адпачуваем, чакаем. Я так навучаўся гуляць у Bioshock Infinite на Xbox 360, у меня тое ж самае было. Я дзе-небудзь сижу, заныкаўся, ведаеш, за скрынямі якімі-небудзь, і чакаю, пакуль мне... Як клікалі дзяўчынку? Ого, мы забылі. Нічога сабе. Вось, я чакаў, пакуль яна мне дасць патрону, каб я вылез і па аднаму паспрабаваў хэдшоты павешаць, але ты ж ведаеш, як вешаць хэдшоты на геймпадзе. Я тады вельмі полюбіў вот гэта аўтакіраванне пры нацэльванні. Слухай, я сабе выключу яго. Я выключыў сабе аўтанавядзенне. Аўтанавядзенне гучыць як давядзенне. Вось, я яго цалкам сабе выключыў, таму што мне зручней, калі яго няма. Бо калі ён і ёсць, ён увесь час даводзіць прыцэл, і ён увесь час чамусьці дрыгаецца. А мне гэта не вельмі спадабалася, я такі выкл. Вось, і у бардзе вельмі добра тое, што вельмі шмат зброі, якая там, ведаеш, яна можа сама страляць там кудысьці, пулі з аўтанавядзеннем, усё гэтае, вось. Яно крыху дапамагае, калі ёсць такое дадатковае абсталяванне, сказаць так. Вось, і таму так. Ну што, гэта які ў нас? 35-й. Усім прывітання, першгейкаўскі ў студіі класічным составам у дваіх пра класічныя навіны, дзе мы 2 хвіліны размаўляем пра навіны, яшчэ 15 хвілін размаўляем хер пойми пра што. Наадварот. Так. 15 хвілін пра навіны. Так. Далучайцесь да нашага цудоўнага тэлеграм-каналу, подписывайтесь на нас на Spotify, на Apple подкастах, на Казбоксе мы ёсць. На Казбоксе мы ёсць. Нават на гэтым Яндексе мы ёсць. Мы везде ёсць. Таксама ставьте зорачкі ў нашым Spotify, ставьте нам зорачкі, калі ласка, у Apple подкастах. На Яндекс подкастах нам можна паставіць лайк. Вось. Везде, калі ласка, нам наогул пралайкайце нам усё, таму што нам не хапае адзнак. Мы вельмі любім лічбы. Таксама далучайцесь да нас на Патрыёне, на якім вы атрымаеце доступ да нашай суполачкі маленькай, у якой мы час ад часу пачалі. Была першая гульня у Dungeons & Dragons. У дыскордзікі селі ўсе лампава, пасядзелі, пагулялі. Вельмі цудоўна. Як прайшло? Добра. Ты ж дагэтуль ніколі не гуляў Dungeons & Dragons? Гэта быў ваншот. Я гуляў. Ты гуляў? Так, адзін раз. Я вельмі шмат відэо глядзеў па Dungeons & Dragons, таму мне крыху лягчэй было. Вось, але я адыгрываў, ведаеш, такога вар'ята. Як і ты ў звычайным жыцці. Хай будзе так. То так. Што, пагналі да навінаў. Слушай, тут Spotify показаў новы дызайн сваёй галоўнай старонкі, і выглядае гэта як нейкае вар'яцтва, таму што ў ім ёсць вертыкальныя відэа, у ім ёсць сторысы. Яны там панапіхалі, там ёсць аўдыафрагменты падкастаў, аўдыафрагменты музыкі. Там можна паслухаць скарочаны альбом, выжымку з новага альбома. Так, я гэтым сёння займаўся. Так? Так. А ў мяне яшчэ Spotify не аднавіўся. Вось у мяне ўжо гэта функцыя ёсць, і я просто
навошта яно просто я не ведаю, мне гэта не патрэбна, таму што я гэтым ніколі не карыстаўся. Я карыстаўся, вось ведаеш, як раней было Spotify, гэтыя падборкі музыкі, там топ 90 метал, вось гэта ўсё. Я адзін раз толькі гэтым карыстаўся. А большую частку часу я сяджу толькі ў адкрыццё нядзелі, адкрыццё тыдня, та навінкі тыдня. Вось, больше нідзе там не сяджу. Ну і ў пошукі магу штосьці пашукаць свайго любімага Струмая. Вось, неяк так. І ўсё. І я сёння просто заходжу в Spotify, і у мяне першая просто нейкая гісторыя ад Струмая. Гісторыя? У Spotify? Ну, я не зразумеў, потым пралістаў, і там просто вось выжымкі па 15-30 секунд з песнямі з альбомаў. Цікава, калі б яны падкастерам раздалі просто вось гэтую тэму, што можна было посціць сторысы, я б з відэаверсіі посціў бы нашы сторысы і паглядзелі бы, які быў бы канверт. Але мне здаецца, што гэта ўсё лайно. Не, мне здаецца просто, што гэта не працуе і сторысы Spotify ніхто не будзе глядзець. Но просто насамрэч там, напрыклад, ёсць там каналы ў Тэлеграме, дзе ўсе посцяць кружочкі, у іх там да халера падпісчыкаў, але я вось просто максімальна не аўдыторыя для гэтага. Я сторыс не гляджу нават у Інстаграме, таму што ў мяне ў Інстаграме заўсёды вісіць непралістаных 60, 70, 90 сторысаў, і я ніколі іх не гляджу, таму што мне гэта не цікава. Я ўвогуле у Інстаграм не ведаю, навошта захаджу. А яно мяне бесіць, калі яно мне вісіць. Не, мне... Я нават... Я не так часта адчыняю аплікацыю Інстаграма. Бо мне там просто нечага рабіць, а мне ў Інстаграм піша толькі адна знаёмая, якая вось просто там, я не ведаю, чаму яна не карыстаецца Тэлеграмам, яна заўсёды пішыць у Інстаграм. І я просто адзін раз на дзень заходжу просто праверыць. Не, просто праверыць, хто пісаў, таму што туды яшчэ можа хто-небудзь напісаць. Ці там упамянуць мяне у гісторыі якой-небудзь. І я такі, добра, мяне упамянулі ў гісторыі. Дзесьці я цябе бачу недаўно у чыйсьці гісторыі, але не памятаю. У Міша. Што за жыццё ён пісаў, што там посціў скриншот з кнігі. Міша, з якім мы калісьці рабілі падкаст першы літаратурны, які зараз не выходзе, і мне здаецца, што далей выходзіць не будзе. Прывітанне табе, Міша. Калі слухаеш. Дызайнам, але Apple вырашылі, што вельмі шмат людзей, якія любяць класічную музыку, і яны будуць рабіць праграму, у якой дададуць больш за 5000. Дарэчы, можна ўжо казаць аплікацыя, таму што на Вікіпедыі афіцыйна з'явілася слова аплікацыя. Я толькі да праграмы звык. І у якую дададуць больш за 5 мільёнаў кампазіцый, і сумесна з гэтым, калі чалавеку цікава, ён можа паглядзець біяграфію кампазітара самого. Вось. Як табе такая навіна? Калі ты апошні раз слухаў класічную музыку? Я не вельмі часта слухаю класічную музыку, але мне вельмі падабаецца Йо-Йо-Ма, і вось толькі каб у меня была абмежаваная аплікацыя, каб слухаць Йо-Йо-Ма, добра. Але трэба адзначыць, што гэта аплікацыя не з'явіцца ў Кітаі, Японіі, Карэі, Тайвані, Турцыі, Афганістане, Пакістане, Расійскай Федэрацыі ды Беларусі. Дык вось. Цікава, што як яны выбіралі краіны, у якіх гэта аплікацыя не з'явіцца. Таму што, добра Кітай, добра там Афганістан, Пакістан, Расія і так далей. Прычым тут і халера з ім Тайвань добра. Чаму Карэя, чаму Японія развітыя страны, таму што там... А яны не любяць. Так. Гэта ўвогуле... Слухай, прагучыць вельмі дзіўна, але мне падабаецца Вагнер. Зараз гэта вельмі смярдотна. Так, палёт Валькірыі цудоўна. Вагнер мне Ён напорысты. Мне падабаецца тое, што ў яго такая напорыстая музыка. Я слухаў Вагнера ў той момант, калі я зашмат слухаю хэві-метал, а розныя Black Sabbath заўсёды казалі, што яны натхняліся Вагнерам, калі сачынялі свае песні. Як дзіўна зараз гучыць слова Вагнер. Ведаеш, як нейкая лаянка просто, таму што, вось, дурныя асацыяцыі яны. Нейкае вар'яцтва. Але ў мяне адзін
час на працы быў момант, калі я просто прыходзіў на працу, рубаў сабе якога-нибудь Баха, Вівальді і слухаў іх. Такі, просвятляюся. Мне спачатку была думка, калі я хацеў записывать беларускамоўны падкаст, я хацеў яго записывать под класіку, каб ведаеш был гэты флёр элітарнасці. Сядзелі б тут у фраках. Мне падабаецца неокласіка, але я не магу адзначыць ніякіх выканаўцаў з неокласікі, таму што я звычайна включаю подборку якой-небудзь неокласікі, включаю навушнікі ў вушы і пачынаю чытаць кнігі. І мне вось і пачынаю чытаць рэп под класіку. Йоу, motherfuck. 18 стагоддзя. Да, так. Ты недзе бачыў TikTok, што 15 стагоддзя Моцарт выходзіць з новым сінглам і ўсе такі, йоу, бляха. Гэта як гэта каменныя людзі, калі Варабей дропнуў новы сінгл. Так. Вось гэта тое ж самае. Ой, шосьці панесла. Мне здаецца, што такія аплікацыі яны існуюць толькі для таго, каб создаць проста інфармацыйную навіну, а пасля гэтага вось яны яе выпусцяць, яны дадуць гэтую класіку, а праз год яны яе зачыняць. Мне за Карэю абітна. Яны ж кроме кей-попу. У іх ёсць Blackpink, навошта ім класіка? Слухай, а вось ёсць нешта падобнае, а не Blackpink, Baby Metal. Baby Metal гэта Японія. Японія. Яны мне вельмі падабаюцца. Ну вось. І нема ж аналагаў да сіх. Не, да халеры, ёсць гурт японскі Деспанда, якія рабілі тое ж самае, што робіць Baby Metal за 15 год, да. Так, там на вакале, гэта метал, але на вакале хор з 13-гадовых дзяўчынак быў. І яны пісалі саундтрэкі для аніме. Я табе потым пакажу твоё паведамленне, дзе я ў цябе пытаю, ці ёсць аналагі Baby Metal, ты мне пішаш не. Мабыць, я пераблы. Не, ёсць аналагі Baby Metal, і ўвогуле японскі метал, ён такі крыху дзіўны, не магу сказаць, што ён вар'яцкі, але там хапае рознага. Ну, слухай, калі ёсць... Baby Metal записывалі фіт з вакалістам Сабатона. Не толькі яны. Гэта было цудоўна. Яны, напрыклад, з Judas Priest'ом выступалі на адном... Яны гралі музыку у Judas Priest і выйшаў іх вакаліст, і яны разам спявалі іх трек. Але я не памятаю, які трек, это можна лёгка загугліць. Так, ну, слухай, Baby Metal, яны ж, дарэчы, і з сучаснымі гуртамі вельмі добра калабяцца. Напрыклад, у іх выйшла вельмі добрая калаба з Bring Me The Horizon і трек Kingslayer, які, ну, вось вельмі выдатна зроблены у тым плане, што, ведаеш, звычайныя фіты, яны гучаць як фіты. Нібыта чалавека просто запрасілі на частку трека нешта паспяваць. А там адразу чутна, што яны рабілі гэта разам. Што яны далі ему грошай. Не. Так гэта ж Bring Me The Horizon запрасілі Baby Metal к себе на трек. Вось. І калі вы не чулі, там вось увесь гэты альбом Survival Horror. Post-Human Survival Horror называецца. Вельмі раю паслухаць, калі вам падабаецца такі стары, добры металкорчык такі. Слухай, Blackpink таксама добрая. Blackpink таксама добрая. Я не магу сказаць, што я іх зашмат ведаю. Я ведаю толькі, мне здаецца, 2 трека. Гэта How Do You Like That і Pink Venom. Больш я нічога не слухаю. Але, ну, слухай, гэта просто звычайны прадстаўнік кей-попа, які толькі існуе. Ну так, і якога вельмі шмат. Дзіцячы, дзяўчыны чи кей-поп. Тебе зараз парвуць. Не. Я ўвогуле не абмяжоўваю музыку як дзіцячую, не дзіцячую, таму што я памятаю, што там у 9 год мне вельмі падабалася Абба, і зараз мне вельмі падабаецца Абба. Таму нічога такога ў гэтым няма. Я памятаю, што калі яшчэ вось касеты былі ўсё гэта, у мяне была касета, мне цёця набыла касету з саундтрэкамі з як называецца, з дзіцячых мультфільмаў савецкіх. Ой, курва, слухай. Я ніколі не слухаю ні разу. І просто навошта, у мяне ёсць Король і Шут. А я слухаў. Мне вельмі падабалась песня пра жыццё сабакі. Собака бывает кусачей, только собачей. Ну, мабыць, і так, слухай, не, ніколі. Не, у мяне моя дзіцячая музыка, гэта быў Роксет,
гэта быў Кароль і Шут. Ну, я першы клас. Першы клас? Не, слухай, першы клас яны, мне здаецца, я першы клас паслухаў, мне было год 13. Я памятаю, што я тады быў у санаторыі, і ў мяне былі хлопцы, які вельмі фанацелі з першага класа. І я тады, мне здаецца, паслухаў увесь яго рэпертуар і такі, навошта гэта слухаць, калі ёсць Slipknot? Ну вось, а да мяне такое меркаванне прыйшло, ведаеш, калі гадоў у 14, мне здаецца. Вось 14 год я пачаў слухаць цяжкую музыку. Я вельмі рана пачаў слухаць цяжкую музыку, таму што ў мяне вельмі рана пачаў слухаць брат, і ён мяне вельмі быстра на яе падсадзіў, таму што ён мне адразу прынес. Я быў яшчэ ў дзіцячым садзе, калі я слухаў Roxette сінгл Sleeping in My Car. Вось, а пасля гэтага недзе, калі я быў у першым класе, ён мне прытащыў альбом Кіша, Леснік ён назваўся, ці я ўжо не памятаю, 96-го года, калі я не памыляюся, і для мяне тады стала незразумела, навошта слухаць музыку, у якой няма сюжэту. Гэта я потым прыйшоў к таму, што я пачаў слухаць. У мяне там наступны крок, я пачаў слухаць розныя Evanescence, Nightwish, Эпіку, а пасля гэтага ў маім жыцці з'явіўся Slipknot, Cannibal Corpse, Decapitated і Behemoth. І ўсё, мяне панесло. Я памятаю, дарэчы, як я ў першы раз паслухаў Behemoth. Я быў вось у гэтым уже санаторыі, і у нас былі хлопцы месныя, якія заўсёды прыходзілі к нам тусіць, і яны былі такія валасатыя, слухалі метал, і яны мне на тэлефоне тады ў першы раз включылі сінгл Behemoth Slave Shall Serve. Гэта... Як ты гэта памятаеш? Я не ведаю. Вось, і я з таго моманта зразумеў, я тады паслухаў у той вечар 2 гурты, я паслушаў Ice Set to Kill, якая такая эма-кор на той момант гралі, і паслухаў Behemoth, і я адназначна зразумеў, што Behemoth мне спадабаліся значна больш. І потым гэта каханне перарасло ў каханне да там дэскораў розных, мне вельмі спадабаўся. Я памятаю, у 2006 годзе выйшаў альбом Слухай, вось толькі што памятаў назву альбома, гэта гурт All Shall Perish, а альбом я не памятаю, як называецца, 2006 года. Я памятаю, што галоўны сінгл оттуда Waste Slaves у мяне быў на рэпіце і заўсёды залетае ка мне кожную весну. Я яго вельмі-вельмі люблю і мне вельмі-вельмі падабаецца. Не, слухай, першая цяжкая песня, якую я пачуў, гэта быў рынгтон майго брата на iPhone 4S, і гэта быў System of a Down Atway. Атва. Атва, так. Ну, я не ведаю, як гэта чытаецца, я гэта як Атва чытаю. Так. Я такі, трэба паспрабаваць, можа спадабаецца, і вось з таго моманту я такі... Мне тут таксама быў момант, калі я вельмі быў закаханы ў музыку System of a Down, таму што я... Просто ў System of a Down гэта такая рэч неверагодная, у іх што не трэк, то бэнгер. Ты слухаеш іх першых 3 альбома, а ўсе 3 альбома састаяць нават з хітоў. І ты там кожны трек включаеш, і ты такі вау. Я памятаю, што System of a Down я адразу закидываў просто ў Winamp усе трекі, просто па чарзе іх слухаю, мне ўсё. Мне такое з Linkin Park'ам калісьці было. Калі Метеора была, напрыклад, я з Метеора вось таксама, кожны трек гэта бэнкер. Андрей, ну зараз такой музыкі мала вельмі, слухай. Ну зараз мы не так капаемся ў гэтай музыкі, зараз мы не такія зацікаўленыя, як мы былі дзецьмі. Магчыма. Як далёка мы з табой отайшлі ад класічнай музыкі. Ну так вось. Аматарам класічнай музыкі. Раім, подписывайтеся. Так. Ну што, рубрика «Расейцы зноў абасраліся»? Давай. Тут, даючы, адна з расійскіх груп у такой соцсеткі, як ВКонтакте. Хто у яе? Я вось калі гэтую навіну ўбачыў, я такі ВКонтакте? Вы сур'ёзна? Слухай, я там сяджу. Але я сяджу, ведаеш, калі? Калі у маці майго лепшага сябра дзень народжання. Каб зайсці яе паздравіць і выйсці. Вось для гэтага я там сяджу. Карацей, яны скралі шмат 30 гигабайт матэрыялу па сталкеру, так, і такія, вось, калі вы не будете прасіць прабачэння, таму што мы Карацей, яны паскардзіліся на тое, што распрацоўнікі сказалі, мы расійскую мову не дададзім.
не будзем дадаваць расійскую мову, яна нам увогуле не патрэбна, будзе украінская мова, будзе ангельская мова і іншая, але не украінская. А некаторыя, як я, увогуле не будуць гуляць у сталкер, таму што я не аўдыторыя, мне не цікава. Ну вось, і мяне ведае, што яны ж напісалі гэты ліст, яны такія: вы мусіце папрасіць прабачэння у расейцаў і беларусаў. А беларусаў вы сюды да чаго прыплялі? Я магу на украінскім пагуляць, мне няма розніцы, я ўсё зразумею. Мы ж адна моўная група, ну, як вы так? Ну, карацей, яны пачалі зліваць, распрацоўнікі сталкера іх паслалі. Дарэчы, там же праблема ў тым, што няма агушкі, а субтытры на расійскай мове ёсць. І гэта вельмі дзіўна. І адзін з аргументаў быў пра тое, што ну вось у першым сталкеры нават даже суржыка не было. Ну не было і не было. Было, цяпер будзе, ідзіце ў дупу. Яны ж такія, вось, яны праводзілі ўсе гэтыя сустрэчы на расійскай мове, яны то, яны это. Так а у вас тады пытанне да свайго кіраўніцтва краіны не ўзнікае аб тым, што яны крычаць, што па ўсей Украіне забіваюць рускамоўных, а адна з буйнейшых геймдэў кампаній у Украіне, яна такая, ну, мы на рускам. Нам... Ой, гэта ўсё. Мне больш за ўсё сярод вось гэтых патрабаванняў спадабалася тое, што патрабаванне разблакаваць адміна гэтай групы ў Дыскордзе, таму што яго забанілі ў Дыскордзе. І, дарэчы, гэты адмін, які сліваў, ён жа украінец. І вось гэта вельмі цікава, таму што прычым тут Расія з Беларусю, прычым тут прасіць прабачэння і ўсё гэта. Я нават не разумею. Чакана, яны іх паслалі ў дупу, ну, GCK Game World, яны нічога яны там неяк адказалі, там была нейкая адпіска. Мне гэта вельмі спадабалася, таму што адпіска была толькі на двух мовах, на украінскай і на ангельскай. Вось, а на расійскую мову быў Google пераклад з украінскай мовы. Вось. Таму яны слілі 30 гігоў гэтых матэрыялаў. Я не ведаю, ці заўважылі вы гэта, ці не заўважылі вы гэта. Яны злілі часткамі старыя кат-сцэны, вельмі шмат з параўнаннем з тым, што ёсць зараз. Так, так. Ну я паглядзеў такі, ну і што? Даунгрейд графікі. О, гэта ж ніколі такога не было. Калі вы вось вельмі зашакіраваны гэтым усім, паглядзіце, як выглядаў першы геймплей Ведзьмара, які паказвалі на E3, а потым параўнайце з тым Ведзьмаром, які вы бачыце зараз. Так можна про ўсё сказаць. Ну так, гэта амаль што ва ўсіх гульнях. Вы ведаеце, чаму так працуе маркетинг? А яшчэ там жанчына-сталкер. Вау. Як жыць? Такая важлівая інфармацыю злілі. Ну і там частку сюжэту. Канал Дупалазу. Краіна. Слухай, тут Мета хоча зволіць яшчэ 10 тысяч супрацоўнікаў, і гэта ўсё на фоне таго, што Amazon звальняе яшчэ 6 тысяч супрацоўнікаў, а дагэтуль Amazon зволіў 8 тысяч супрацоўнікаў. Адбываецца некае вар'ятства. Зато ногі аватарам прыдзелалі. Ну то так. Цікава, што кажучы пра Amazon звальняе людзей, калі раней ён звальняў тых людзей, якія працавалі на складах, якія працавалі на сарціроўкі, то зараз яны звальняюць тых спецыялістаў, якія працавалі над Твічом, над гульнёй New World, над ёй яшчэ працуюць? Так, на жаль, так. Вось, і яны выкідваюць ужо айцішных спецыялістаў і таму што яшчэ GPT. Ты ж бачыў гэта? Я не ведаю, фейк гэта ці не, але нейкі чувак, мне падаецца, у Твітары, ён запосціў проста скриншот дыялогу аб тым, што яго звальняюць з пасады гэтага. Хто прыдумвае рэкламу? Маркетингу? От, з пасады маркетолагу, бо ему адказалі, што, ну, ёсць чат GPT. Навошта ты ўвогуле? Навошта ты нам? Вось, ён такі, вы жартуеце? Я такі, пачалося. Но Мета скароціць 11% штату. Гэта, канешне, пры гэтым яны перастануць падтрымліваць свае NFT-праекты для Інстаграма і Фейсбука. Таму што NFT нікому не патрэбна. А ты ўвогуле ведаў, што ў Інстаграма і Фейсбука была падтрымка NFT?
яна праіснавала 1 год. Вось цікава, наколькі хутка схлопнулася ўся гэтая NFT-шная сметніца, якая просто ты памятаеш, які быў дзікі хайп на гэты памятаеш. Я памятаю, колькі было распрацоўнікаў гульнікі, мы ўведзем Усё будзе на NFT. Так. Усё будзем прадаваць. Твоя маці будзе састаяць з NFT. Так. Ты што, гэта ў той момант просто з'явілася тая тэма, што мы можам прадаваць усё. Так. Пікселі за мільёны. Да. Гэта як гісторыя, з кім ты была, са Snoop Dogg'ам, які набыў NFT сабе за там некалькі тысяч мільёнаў мільярдаў даляраў, а потым яна стала каштаваць по $2. Гэта як мужик, які распрацаваў Twitter, свой першы твіт прадаў за $250,000, а пасля гэтага наступны чалавек прадаў яго за $2000. Такі, нічога так, нармальна ўпаў у цане. Па зніжкі. Гэта, канешне, я вось на ўсё гэта вар'яцтва глядзеў, ты памятаеш яшчэ на той момант, што за жыццё было, мы абмяркоўвалі наконт NFT, я казаў, што гэта сметніца, якая гарыць, і гэтаму хутка. Гэта як быў бум з рознымі коінамі, калі кожны выпускаў коіны свае, выходзіў на ICO. Так, усё гэта. NFT нешта заменіць потым. Будзе зноў нешта, пачаму будзе вялікі хайп, і што будуць дадаваць усе, як гэта было з блокчейнам, куды, мне здаецца, што блокчейн не дадавалі толькі ў мікравалновкі, але, мабыць, яшчэ і ў мікрахвалёўках будзе блокчейн, мы гэтага не ведаем. Вось яны панабралі спецыялістаў, напрыклад. Я не кажу, што усе спецыялісты, якія там усе гэта 11 000 супрацоўнікаў, якіх звальняюць, яны будуць, гэта тыя людзі, якія працавалі толькі над NFT. Вядома, што там ёсць вельмі шмат звычайных распрацоўшчыкаў, вельмі шмат маркетолагаў, дызайнераў і так далей. Але з айтішкай нават зараз яна ляціць туда же, куды ляцеў бум.нету у свой момант, калі вельмі вялікія кампаніі набіралі да халеры штата, пасля гэтага звальняліся і зачыняліся. Калі ты памятаеш, напрыклад, крызіс гульнявай індустрыі, 2008-го? Не, 80-х. Калі Atari там, напрыклад, звальняў па 15 000 супрацоўнікаў у месяц, і Atari нават там з 50-тысячнай кампаніі за некалькі месяцаў пахудела да 1000 чалавек. Вядома, што зараз жа вельмі складаная сітуацыя. Акрамя вайны у нас ёсць посткавідны сіндром у эканоміцы. Тут ёсць уся гэтая тэма з тым, што, напрыклад, банкі зараз банкроцяцца. Калі ты памятаеш банк Кремніевай даліны, Silicon Valley банк, ён разарыўся. Вось, і там некалькі дзён паўстала пытанне на той конт, што а як плаціць заробкі. Так, некалькі тыдзён таму. То, што Джо Байден выйшаў, банкі будуць... Не, яны, у іх ёсць закон, кажучы, якому яны забяспечваюць заробкі даже тым людзям, у якіх яны храніліся ў банкі, і гэты банк абанкроціўся. Але у кампаніі не толькі грошы на заробкі ляжалі ў банкі. Вядома, гэта адна з артыкулаў тваіх расходаў. Але, кажучы так, там ляжаць не толькі грошы на заробкі, там ляжаць і грошы на маркетинг, там ляжаць грошы, якія проста нейкі выдатак, які прыйшоў з абарота. Вось, і людзі гэта страцілі, і вось лайно ў гэтым. Будем паглядзець, але мне здаецца, што мета скараціла таму, што Цукерберг такім не трэба больше грошай на метасусвету. Слухай, наконт іх метасусвета, мне здаецца, што сам Цукерберг ужо не верыць у яго, таму што, там добра, яны дадалі ногі аватарам, але мне здаецца, што гэта апошняе аднаўленне. У другой Counter-Strike таксама ўжо дадалі ногі. Так, пра гэта у нас будзе потым навіна. Навіна выключна для цёмнага лёсу. Показалі першы рэндэр Pixel 8. Слілі першы рэндэр. З плоскім экранам. Вау. Не, таму што раней яны закругленыя былі гэты экран. Як Samsung Galaxy? Мне здаецца, што так, я магу памыляцца. Таму што я нават не аўдыторыя Google Pixel, таму што ты ведаеш... Чаму не месяц добра фоткаю? Вось наконт гэтага ты ж бачыў, што
гэта ж все апрацоўвае шыі. Гэта Samsung. Ну так шыі генератор, і ён там нават Samsung ввогуле вельмі дзіўная рэч, таму што нядаўна зрабілі здымак немаўля. Вось, я толькі хацеў пра гэта распавесці. Samsung яму прымаляваў зубы. Так. Я такі навошта? Я чуў такую тэму, што прылада для камеры Google Pixel, яна вельмі добра здымае, нават калі ты яе ўсталюеш на Xiaomi. І што там вельмі шмат чаго робіцца. Ну, я не ўпэўнены, гэта я чуў меркаванне аднаго з фотографаў, і ён казаў, што тыя матрыцы, якія выкарыстоўваюцца ў Google Pixel, гэта вельмі добрая матрыца, але не самая лепшая, не самая навейшая. Вось. І яны вельмі шмат вытаскиваюць закон таго, што ў іх вельмі працуе шыі-генератары, якія дамалёўваюць твой відарыс. І плюс у іх яшчэ ёсць нейрасетка, якая павялічвае здольнасць твайго відарыса. Вось, гэта, канешне, цікава. Увогуле, мне, дарэчы, пісаў сябр, яны займаюцца музыкай, і яны праз нейронку генерылі сябе вокладку для сінгла. Midjourney аддае 1000 на 1000 гэтую вокладку, але мы праз іншую нейронку просто зрабілі апскейл, і зараз на 5000 на 5000 без артефактаў. Слухай, зараз столькі гэтых нейронак. Матка Боска, ты бачыў нейронка для таго, каб намаляваць сабе эскіз татуіроўкі? Не бачу. Ёсць такая нейронка. О, цікава. Так. Ты там задаеш параметры, якія табе патрэбныя, на табе варыянты выкладае. Я вось чакаю, пакуль ChatGPT аб'яднаюць з DALL-E, таму што адзін распрацоўшчык. DALL-E, калі памятаеш, такі быў да Midjourney. Ну просто зараз выйшла ж новая версія ChatGPT, так, якая ўжо распазнае відарысы, якая ось, напрыклад, на яна яшчэ не выйшла, яна толькі ў тэставым рэжыме, як мне падаецца. На прэзентацыі там паказалі, што просто быў намаляваны код на паперы, яго сфоткалі, скінулі ў ChatGPT, ён такі, добра, я напішу вам праграму по гэтаму коду. Зрабіла праграму, так. Ну, слухай, гэта будучыня. Так, мы чакалі адкуда-небудзь будучыню, яна прыйшла з боку нейрасетак. Так. Таму што калі ты памятаеш першыя нейрасеткі, калі там прылады для таго, каб размаўлёўваць твои фатаграфіі, як яна называлася? Pixar? Не Pixar, Picasso. Picasso. Или не Picasso. Я уже не памятаю. Я памятаю Picasso. Мне здаецца, усе зразумелі пра што, калі ты робіш фотаздымак, і гэты фотаздымак падганяецца пад якога-небудзь мастака, там, напрыклад, там Ван Гог. Ну гэта ж маскі звычайныя. Ну гэта не маскі, гэта працуе па-іншаму. Ты хто такі маскі? Але вось так вось цікава. Ну, я нічога не магу сказаць. Мяне крыху пужае, што адбываецца з нейрасеткамі, таму што я разумею, што трэба неяк падстрайвацца, але я на гэта гляджу, типа, гэта мяне, окей, гэта мяне пужае, але лепей я з гэтым буду сябраваць, лепей я буду навучацца працаваць з нейрасеткамі больш эфектыўна, нібыта чым... Каб яны цябе не забілі? Так. Просто вельмі лёгка страціць працу, напрыклад, калі ты там асабліва працуеш у дызайне, калі ты працуеш мастаком. Зараз вось, напрыклад, такая праца... Прыхадзі рабіць цукеркі. Вось, зараз такая пасада, як канцэпт-артыст, яна ўвогуле отваливаецца, таму што ўсе канцэпты за цябе можа рабіць Midjourney, і не трэба плаціць вельмі шмат грошай чалавеку за гэта і ўсё. Карацей, Pixel. А нечага дадаць, таму што... Магчыма, яго пакажуць 10 траўня на IO 2023, але гэта невядома яшчэ. Але мне здаецца так, бо, ну... Не, там яны заўсёды іх паказваюць, таму... Так што, Лекс, чакай. Слухай, тут прыйшлі першыя адзнакі Resident Evil 4. Я тебе скажу больш, ён сёння выйшаў. Я сёння выйшаў. І адзнакі выдатныя. Давай так, калі карацей. Кажуць, што гэта гульня для тых, каму вельмі спадабалася арыгінальная частка, і для тых, хто толькі хоча пачаць з ёй знаёміцца, таму што там дадалі нейкія новыя механікі, нешта новае, ўсё новае. Нешта новае, ўсё новае. Вось. Водгукі вельмі станоўчыя, ну, у сярэднім 80% аддаюць крытыкі. На метакрытыкі 84% па ўсім рэцэнзіям. То бок вельмі-вельмі добра. Зразумела, што з ёй такога не адбудзецца, але я памятаю момант з Hogwarts Legacy, калі крытыкі таксама яе расхвалілі,
там 90%, 100%. Я закінуў Хогвартс Легаси, я нагуляў недзе 40 гадзін і пасля гэтага забіў, таму што я не магу вытрымліваць гэтыя квесты. Вось насамрэч не магу, мне просто настолькі душна, настолькі прэсна гэта ўсё. Ты ні з кім не можаш пасварыцца, ні з кім не можаш пасарацца. Гэта вельмі стэрыльная гульня. Ты не можаш просто адыгрываць ролю, якая ў цябе ёсць. Ну, халера, гэта ж РПГ, мне хочацца адыгрываць ролю нейкую. Калі я вырашыў стаць цёмным магам, дайце мне сябе ввесці як свалоця. Але ты я кідаюся авада кедавра, але ўсім улыбаюся. З Resident Evil такога не будзе, бо гэта, ну... Вядома, але ведаеш што, у мяне насамрэч, я не ведаю як у цябе, просто я спрабаваў увайсці ў Resident Evil. З розных гулень я спрабаваў гуляць у Code Veronica, я спрабаваў адзіны Resident Evil, за які я прайшоў за ўсё сваё жыццё, гэта Gun Survivor на першай PlayStation. Я потым я памятаю, што гуляў, ведаеш, у які Resident Evil, я гуляў там, дзе падзеі адбываюцца недзе ў афрыканскай краіне нейкай. Ой, я такога даже не ведаю. Ці не ў афрыканскай. Я магчыма, памыляюсь, але там, ну, там ввогуле няма гэтага галоўнага персонажа, ўсё. Але я глядзеў мультфільмы па Resident Evil. Яны дакладна добрыя былі, як мне падаецца. Першая частка Resident Evil з Мілай Йововіч таксама добрая, ну... Так, вельмі добрая. Толькі первая. Так, толькі першая. Другая частка, яна не такая добрая, як першая, але пра Raccoon City яе яшчэ можна глядзець. Так. Там далей, то Матка Боска. Не. Я глядзеў там якуюсьці 17-ю частку, і пасля гэтага яны там ужо ў пустыні былі, там былі зомбі-вораны, і ты такі сядзіш, халера, матка... Я ведаю весь сюжэт Resident Evil, але я ніколі, ось толькі ў тую частку, больше ні ў якую не гуляў, таму што, ну, я не люблю хоррор-гульні. Не, нормально ставлюся да хоррор-гулень, але вось я не ведаю чаму, вось асабліва за Resident Evil у мяне не ідзе, таму што яна мяне і не пужае, мяне вельмі бесяць гэтыя загадкі, якія там ёсць, таму што я спрабаваў праходзіць на Nintendo Switch якуюсьці частку я набываю, уже не памятаю яе назву. І яна, я памятаю, яна выходила там па эпізодах. Вось. І у якісьці момант я просто забіў, прайшоў 3 эпізода там з 7, і я такі, не, просто не маё. Village? Не, на Nintendo Switch Village няма. Хіба? Не, 100% няма. Хаця, мабыць, і ёсць, мабыць, просто я не бачу. Не, там нейкая старая была гульня. Я зразумеў. Но Nintendo Switch Village ёсць. Ёсць? О, цікава. Таму што Nintendo Switch гэта дзіцячая кансолька, нічога не цёгне. Як заўсёды. Так. Дарэчы, пра Nintendo давай з тобой пераключымся. Тут ёсць адзін амерыканскі блогер, які купіў усе гульні ў краме Wii U і 3DS перад тым, як Nintendo іх закрые. Ён на гэта страціў амаль $23,000. Вось. Зноў усе свае грошы на гэтыя гульні страціў. Ну так, ну мне здаецца, што... Слухай, калі чалавек столькі вытрачае на грошы, мне здаецца, гэта не ўсе яго грошы. Так, я вось толькі хацеў сказаць, што калі ты можаш спусціць $23,000 на гульні, здаецца, ты зарабляеш зашмат больш. Так, я сабе ўсталяваў АФК Арена зноў. Вось, я такі там, там прапаную, вось, донат, велізарная гэта зніжка там, і можна ўсё набыць за 1 евро. Я такі, не, не хочу. Ты калі-небудзь данаціў у гульнях? Так. Я просто ніколі. Я плаціў за падпіскі, я плаціў за World of Warcraft. Я набываў донат у World of Warcraft на піратскім сервере. І што набываў? Скакуна. Ну добра. Вось, там такі быў конь, ён быццам зорак, блакітны такі, летаючы. Ну ты не ведаеш ты. Не, я на Burning Crusade спрыгнуўся. Ну, хто ведае, той ведае, ён прыгожы. Вось, і вось на яго я данаціў, на той момант я заданаціў, мне здаецца... Ну 10 каля 200,000. Зразумеў. Ну это каля $10 на той момант. Ну на той момант так. Калі не памыляюся. Усе таксама зараз. Я ўжо вельмі кепска памятаю курсы, якія былі. Калісьці я памятаю, $1 быў па 3,500. Вельмі даўно.
самі гэтыя гульні важаць 1,2 тэрабайта. Вядома, што ён не будзе ўсё гэта спампоўваць сабе на кансолі, гэта немагчыма, але мне цікава... для 3DS 267 гигабайт. Nintendo абязавались падтрымліваць тых гульцоў, якія набылі свае версіі, каб яны маглі выпампоўваць. І цяпер Nintendo, што, здаецца, прыйдзецца падтрымліваць далей усе свае крамы, усе гульні, таму што ён набыў усё, што толькі можна. Ён такі ход конём. Мы зачиняемся, не. У мяне іншае меркаванне. Adobe паказаў свой шыі. Ну, яшчэ адзін. Хачу нагадаць, што іх выйшаў Adobe для падкасцераў, які палепшае гук вашых падкастаў. Дарэчы, вельмі цікава, таму што мне трэба было апрацаваць праз гэтай шыі аўдыастужку. І аўдыастужка з камерай, не з мікрафона была, і яна вельмі праваліваецца. І ў якісьці момант там просто не чутно. І я зразумеў, што яна просто заточана пад ангельскую мову. Так, і ў якісьці момант у цябе вельмі неверагодны гук на халеру зразумей, якой мове. Вось, і у якісьці момант гэта ператвараюцца ў нейкі ёгуртавы англійскі, і ты такі, што? Ну вось, калі так, то цікава. Пакуль што ні з беларускай, ні з расійскай ён ніяк не працуе. Не, ён працуе, калі цябе добра чутна, і ён там вытышыць нешта. Калі я буду казаць так, ён... Нет, з гэтых мікрафонаў ён все роўна вытышыць. Ну добра. То што, зараз колькі будзе? Слухай, стварыце шыі, які б вырызаў паўзы. Ну, то так. Мне б гэта вельмі добра было. Але існуе нейрасетка, якая монтируе відэо за цябе. Яна сама разумее твае кадры, яна сама іх синхронізуе і сама іх падрезае. Ну, з падкастамі не працуе, але гэта зроблена для маркеталагічных відэо для Інстаграма, для маркеталагічных відэо для Фейсбука, дзе трэба вельмі вялікія аб'ёмы гэтага ўсяго, і там, калі тебе трэба 30 відосаў за дзень рабіць, то ты можаш гэта рабіць праз нейрасетку по хвіліне на кожны відос. Так вось. Ты вось мне кажаш маркетолагі ў Інстаграме, а ў мяне ведачка выява адразу гэтыя аккаунты, якія шэрыя, SMM-шчыцы гэтыя вось сельскія. Я не ведаю, чаму, але у меня 500 подписчиков. Так, мне ўвесь час пытаюць. Так. Ведаеш, што у мяне там 500-600 подписчиков у Інстаграме, мяне ніхто не пытае ніколі. Вось, давай. Adobe прадставіла свой шый-генератор малюнкаў. Для яго навучання не выкарыстоўваліся працы мастакоў без іх дазволу. То бок Adobe пайшлі по такому пути. Перш за ўсё, гэты шый-генератор з'явіцца ў Photoshop, After Effects і Premiere Pro. Пасля гэтага ён увойдзець у Adobe Firely, гэта семейство такое дадаткаў Adobe, і яна будзе просто працаваць. Ну, мне здаецца, што, напрыклад, ты працуеш у After Effects, цябе трэба нейкая выява, ты генерыруеш яе, яна аўтаматычна дадаецца. То бок гэта Midjourney у After Effects. Так, гэта вельмі зручна. Дарэчы, я не памятаю, як назваўся ты плагін, які там была тэма, гэта плагін для нейкай праграмы для малявання, і там можна было маляваць просто, ведаеш, контур якісьці, а ён сам дадумвае, што ўнутры гэтага контуру. Напрыклад, ты намаляваў руку для робота, а ён дамаляваў усе дэталі, ўсё гэта. Гэта дазваляе вельмі моцна эканоміць час. І у мяне вельмі шмат зараз знаёмых фрылансераў, якія працуюць у After Effects, якія просто там прымаюць заказы праз Fiverr. Там вельмі шмат жа якіх заказаў. Ты там маркеталагічнае відэо... Намалюйце кнопку. Не, там маркеталагічнае відэо пра кофе. Типа зааніміраваць 10 фотаздымкаў, знайсці гэтыя фотаздымкі з кавай і зрабіць з іх невялічкае відэа з аніміраванымі тэкстамі. То бок гэта можна зрабіць недзе за гадзіну ўсё, але каб не марнаваць час на тое, каб шукаць відарэсы, ты іх можаш просто нагенерыраваць. І ўсё. Я вось недавно у гэтым дупа прыйдзе розным шаттерстокам хутка. Усе гэтыя фотабанкі, яны ўсе падохнуць. Так, калі гэта ўсё стане паўсемесным. Я недавно, мне чамусьці стала цікава, я ў ChatGPT, ну гэта мой
на дадзены момант бліжэйшы помощнік. Паразмаўляй са мной! Як твои справы? Вось, мне стало цікава, я убіў назву сваёй кампаніі і просто, типа, прыдумай мне рэкламу. Ён мне напісаў шмат варыянтаў, і ён вызначыў, што гэта літоўская, чым яна займаецца, з якога года яна існуе і так далей, і так далей. Ён прям такі, оп, і мне там просто 10 прапаноў таго, як можна зрабіць рэкламу. Ён мне там выдаў рэкламу для соцсетак, рэкламу для тэлебачання, рэкламу просто недзе баннеры гэтымі. І я такі, навошта маркетологі? Ну, так. Не, ну, па-першае, каб гэта надо ўсё дарабатываць. Нешта неардынарнае, ўсё роўна трэба чалавек, гэта першае. Па-другое, гэта ўсё трэба дапрацоўваць, таму што не ўсе... сумесціць? Да, так, вось калі маркетолагі пачнуць усе, хто заўгодна, калі яны пачнуць працаваць з нейрасеткамі разам, якасць працы вельмі павялічыцца. Так. Як па мне. Мы начнем набываць больш лайна. Мабыць і так. Возьму сабе піксель. Слухай, тут сааўтара Рыка і Морці Джастина Ройланда знялі абвінавачанне ў хатнім гвалце. І вось як у папярэднім падкасце, калі мы разбіралі гэты кейс, я ўсё ж такі яшчэ раз гэта скажу, што нельга казаць, што чалавек у чымсьці віноўны, пакуль суд не вынес яго віну. І ўсё. Сітуацыя была якая? Яго просто... Па Пуціну вынес. Сітуацыя якая? Яго... злая былая дзяўчына яго аклеветала і ну я не ведаю. Мне ось так падабаецца гэта гісторыя, дзе ён мяне біў, але мы жылі з ім 7 гадоў. Не, ну давай так, мы дакладна суд не вынес тое, што быў паклёп нейкі, што неяк была некая лухта, таму нельга казаць, што яна яго аклеветала, але не было даказана пра тое, што хатні гвалт увогуле быў, таму што ў дзяўчыны, акрамя яе слоў, не было ніякіх доказаў. То бок яе ніхто не бачыў з пабоямі, яе ніхто не бачыў там у той момант, калі як яна казала, што ён запіраў яе дома, яна ўвесь гэты час у іх была добрая перапіска ў месенджерах і ўсё астатняе. А як кажуць паважаныя юрысты, пакуль не даказана, не хвалю, што сказано. Як я добры, каб не запікваць, а? Да. Вось гэтаму нас і навучалі. Так. 5 год навучаліся ў універсітэце. 4. Ну, ты 4. Хутка Джастин Ройланд вернецца над працай над Рыкам і Морці, над сонечнымі супрацьлегласцямі, над я чакаю, мне здаецца, іх больш. Ну так, я таксама згодны, таму што я High on Life не зразумеў. Сонечныя супрацьлегласці я таксама чакаю больш, чым Рыка і Морці. Не магу сказаць, што я расчараваўся ў Рыке і Морці, то бок апошні сезон я глядзеў з задавальненнем усё роўна. Я не магу сказаць, што гэта там цалкам неверагодны сезон, які трэба глядзець. Прыелася так. Мабыць, сонечныя супрацьлегласці не так прыеліся. Не ведаеш, вось у супрацьлегласцях, ну вось там жа галоўны сюжэт гэта інапрышыленцы. Так. Вось. Але гісторыя сцены. Так, вось гэта так цікава. Калі не глядзелі, вельмі раем, таму што вось гэта вельмі цікава тое, што мне вельмі неверагодна глядзець філерную арку. Так. І ты такі вау. І ўвесь час назіраць... У народа такога няма. І ўвесь час назіраць за тым, што робіць гэта... Што гэта? Вось гэта ўсё. Гэта цудоўна. Мне вельмі спадабалася. Калі што, вось маленькі спойлер, сцена — гэта месца, дзе жывуць маленькія людзі, якія сталі маленькія не па свайму жаданню. І ў іх там цэлая камуна. Вось цікава, я памятаю, што камбэк агучваў Рыка і Морці, а ці агучваў хто-небудзь? Нема. А мабыць, ёсць субтытры на беларускую мову? Слухай, я не бачу. Трэба потым будзе гэта пашукаць. Я ўжо захожу на анімел. Я не ведаю, ці можна віншаваць Джастина Роланда, таму што застаецца адсотка таго, што ён у хатніх гвалтовец, але его супрацягу проста не знайшлі доказаў, але нема нічога на небеле. На жаль. Так.
зноў Apple. Ён плануе... Што ён плануе? Так аб навіну не чытаць. Не, я аб тым, што вы такі не дамовіліся. Дамовіліся выдаткоўваць. Выдаткоўваць? Так. Я спытаў Кацярына Варажона, і яна пацвердзіла, што ўсё ж такі трэба казаць слово выдаткоўваць, а не марнаваць, таму што марнаваць гэта ў плане расстрашваць, а не траціць. А па $1 мільярд на свае фільмы? Так, каб яны з'яўляліся ў вялікіх кінотэатрах і каб паказваць гэта ў вялікіх сетках. Мне здаецца, што гэта праз тое, што яны хочуць не толькі падняць свой аўтарытэт у Галівудзе, а каб гэтыя фільмы маглі намініравацца на розныя прэміі, на кшталт Оскару, на кшталт Залатога глобусу і так далее, і так далее. Таму што калі яны не выходзяць у большым пракаце, яны потым і не атрымліваюць гэтых узнагарод. Таму што няма вось гэтых бокс-офісаў, няма, невядома колькі яны сабралі і так далее, і так далее. Таму што зараз жа, калі яны пракатывалі гэтыя фільмы, даже калі яны іх пракатывалі ў кінотэатрах, яны пракатывалі ў маленькіх кінотэатрах, а потым адразу праз месяц ці там 3 тыдні яны выходзілі адразу ў хатнім пракаце. То бок зараз у іх з'яўляецца больш фармальны цыкл вялікага кіно і паўнавартаснага, якое з'яўляецца, паказваецца там 1,5-2 месяца на вялікіх экранах, а пасля гэтага праз некалькі месяцаў выходзіў у хатні пракат. То з фільмаў, якія робяць Apple, ты глядзеў? Слухай, я не глядзеў з фільмаў, я глядзеў з серыялаў. Мне вельмі спадабалася Morning Show, якая, вось, я памятаю, што я на той момант жыў у Менску, мне падплеталі дрэды, што я не вельмі шмат не рабіў, дарэчы. І я глядзеў Morning Show, і мне ён спадабаўся. Мне вельмі спадабаўся Тэд Ласа, які ад стваральніку клінікі. Штосьці знаёмае, гэта пра трэнера? Так, які пра футбольную каманду. А вось з паўнавартаснага кіно я вось не ведаю нічога. Ты ведаеш што-небудзь, ты глядзеў? Так. Ну, распавядай. Чэры, точно. Калі вы не глядзелі яго, то вельмі раю, гэта фільм аб тым, фільм аб тых людзях, якія павернуцца ў Расію. Як прадзяўбаць усё і пайсці на вайну. Так. І што з табой адбудзецца пасля таго, як ты вернешся з вайны. Вось прыблізна тое ж самае, мне здаецца, і будзе. Вельмі неверагодны фільм. На жаль, што гэта ўсё Apple будзе пракатваць толькі ў ЗША, кажучы по нататкі Блумберга, якая гэта ўсё і зліла. І мы не дачакаемся вялікіх эплоўскіх фільмаў у Еўропе, таму што гэта ўсё зроблена толькі каб павысіць свой пазнавальнасць сярод галівудскіх... Apple TV табе ў дапамогу. Слухай, плаціць яшчэ за адзін сервіс, яшчэ за адзін, колькі можна. Я недавно адпісаўся да халеры ад Netflix, я скасаваў падпіску на HBO Max, мне зараз няма ніводнага сервіса, на якім я гляджу кіно афіцыйна, і я, па-перше, я ўвогуле не гляджу ніякага кіно, а я карыстаюся толькі 2 сервісамі, каб глядзець кіно. Гэта Кінакіпа, каб глядзець кіно па-беларуску, і гэта Анібел. Усё, больш нічога. А, яшчэ кавярня. На сайце кавярня, але кавярня яны дубліруюць у Telegram, гэта ўсё. А як жа... ён яшчэ пакуль не выйшаў. А дзе выходзіць Канстантын? Я ось не памятаю, я бачу навіну, што ён выходзіць на беларускай мове. Так, яго ўзялі ўдзел у агучцы Вожык, Гомзік і яшчэ некаторыя людзі. Але вось дзе ён выходзіць, я дакладна не памятаю, дзе ён будзе... на дадзены момант ён ёсць на Патрыёне. Хлопцаў, так што подписывайтесь на их Patreon і на нас таксама подписывайтесь на Patreon. Слухай, тут шоураннер вострых казыркоў Стівен Найт яго клічуць, ён заменіць аднаго з сцэнарыстаў Зорных войн, і цяпер мне здаецца Пікі Блайндерс будзе ў Зорных войнах. Для мяне Зорныя войны... Ты вострыя казыркі глядзеў? Не. А ты? Так. І як? Я спрабаваў паглядзець, я паглядзеў недзе 4 серыі, потым спыніўся там, што проста не мае. Мне увесь гэты пафас з цыгаретамі заўсёды, проста не мае. Не буду казаць, што кепскае, таму што я ведаю, што шмат каму гэта падабаецца, проста не мае.
але усе я просто збіраў рэакцыі по твиттеру і напрыклад у англамоўным твиттеры усе вельмі у захапленні ад таго што ён прыходзіць працаваць над зорнымі войнамі, тому что гэта па-першае там ты же там Rogue One, напрыклад, які выходзіў, ён там быў больш камерны, больш у яго было такого трылернага ў сюжэце і так далее, і ад яго гэтага і чакаюць. Але для мяне звёздныя войны памерлі у 2015, калі вось новая частка выходзіла ці ў 2016, я уже не памятаю. Вось, і тады зорныя войны для мяне канцаткова памерлі. Не ізгой, а вось просто новая частка зорных войн. І я глядзеў усю новую трылогію, я глядзеў Rogue One, я глядзеў Мандалорца, і ўсё гэта я кідаў недзе на сярэдзіне таго, як я паглядзеў. Вось, мне здаецца, толькі Rogue One паглядзеў до канца. Гэты, як яго, дзе бібліятэкі былі? Не памятаю, як называецца. Андар. Так, ты ж глядзеў. Я яго паглядзеў 3 серыі і кінуў пасля гэтага, таму што мяне не цікава. Яно мяне не бярэ проста. У мяне ўсё добра з 2 старымі трылогіямі. І я ў большасці сваёй глядзеў толькі вось першыя 3 фільмы гэтыя. Потым яшчэ вельмі шмат варыянтаў з пераагучкай рознага аднаго чалавека, які падобны да орка. Вось. Выступы якога зараз нельга глядзець, таму што гэта... І мне здаецца, я паглядзеў яшчэ «Ізгой», і я такі Кайла Рен. Не, вось, дарэчы, да Кайла Рена яго персанаж мне больш-менш зразумелы, таму што гэта мне просто гэта маё такі малец, які хоча казацца Дартам Вейдерам, які не можа ўзяць свае эмоцыі ў кулак, які заўсёды псіхуе, які вельмі хоча быць злым, але ў ім там нешта церпіцца нейкае дабро і так далее. Але мне просто не падабаецца, як ён выглядае. Пра гэта я нічога не скажу, таму што актор добра гуляў, плюс-мінус. Але разумееш, сама па сабе роль просто такая. Так, ну ён добры акцёр, так. Але я такі, у зорных войнах не. Я надта болей чакаю ад Дзюны дзе Дэні Вільнёва. Вось першая частка Дзюны цалкам неверагодная, у другой частцы будзе Зендая. Паглядзім. Мне вельмі падабаецца кнігі Дзюны, мне вельмі падабаецца Зендая. Дарэчы, не Дзюна, а Выдма. Так. А калі па-літоўску, то Копа. Так. Я нядаўна бачыў афішу Джона Віка на літоўскай мове. Джонас Вікас. Цуд. Вось. У літоўцаў, дарэчы, нейкая вось гэта вар'яцкая тэма з тым, каб лакалізаваць кожнае імя на літоўскую мову. Хоць кожнае. За гэтага ў Твіттары вельмі шмат спрэчак, таму што там... Вадзім Маскацёлас. Ты не толькі калі яны гэта да гістарычнага кантэксту прыплятаюць, дарэчы, на Дэлфі.ЛТ, на расійскай версіі Дэлфі.ЛТ выйшлі адкравенне некага настаўніка гісторыі з Літвы, і ён там вельмі бамбіць пра тое, як препадаюць гісторыю ў Беларусі. Там, не гледзячы на падзеі 2020 года, наш погляд на Вялікае княства Літоўскае, ён ніяк не змяніўся, і погляд даволі такі нацыяналістычны. І бачна, як у іншага нацыяналіста, але літоўскага з гэтага бамбіць, калі што, зайдзіце на Рудэлфі.ЛТ, пачытайце, там вельмі вялікі лонгрид, дзе ён спрабуе разваліць усю гэтую тэорыю, дзе ён такі: «Да Ягайла, літовец, гэта ж Ягайлас!» Там аргументы такого типу. Вось, зорныя войны. Чакаю Выдму. І тэставанне Counter-Strike 2. Выйшла Counter-Strike 2, яшчэ не выйшла, яна ў тэставанні. Так, я паглядзеў скриншоты, я такі, подкрутили графіку. Там увогуле подкрутили рухавік, тому що у іх там з'явилася модель для дыму, якую можна прабіваць патронамі, каб там з'яўляліся прасветы. Я учора размаўляў з сябрам, які гуляе у Counter-Strike Global Offensive, і ён кажа, што ён нічога не чакае ад Counter-Strike 2, і я паколькі не аўдыторыя. Не, ён просто кажа, што манетызацыйная модель Counter-Strike
Counter-Strike зараз не такая добрая, як бы хацелася гэта Valve, на яго погляд. І што яны вырашылі просто пазбавіцца некаторых із'янаў гэтай мадэлі, перайти, калі перайдуць на Counter-Strike 2, яны ж там экспартуюць усё, што можна. Усе скіны, усе нажы, усё, што можна, гэта ўсё з вами застаецца. Гэта нагадвае аднаўленне паміж Overwatch і Overwatch 2, напрыклад. Калі там крыху падшаманілі рухавік, крыху падшаманілі графен, крыху падшаманілі механікі, але можна было выпусціць гэта і вялікім абнаўленнем. Counter-Strike 2 струкзым. Карацей, я вельмі чакаю Diablo 4. Да? Чаму? Я не ведаю. Але я не ведаю, мяне слухай, так расчаравала трэцяе Diablo, што... Вось так! Я чакаў, разумееш, я ўвесь час хацеў пагуляць у Diablo, бо... А ты чый-небудзь там стрымы Рудзі ці каго-небудзь глядзеў па чацвёртай Diablo? Не. Я таксама, я просто ўсё прапусціў. Я паглядзеў пары, некалькі відэа ад тых гульцоў, якімі, меркаванню каго я крыху давяраю. Вось, і я ўвесь час хацеў пагуляць Diablo, я шукаў нешта падобнае на Diablo, не другое Diablo, канешне, але вось нешта такое. І калі ў мяне з'явілась магчымасць пагуляць у трэцюю Diablo, я такі цудоўна пачынаю гуляць, я гуляю, і мне ў вочы трапляюць гэтыя ўсе свістапердзелкі, якія там ёсць. Ой, я тады адразу закінуў гульню на гэтым, бо я не магу, калі ў цябе ў маніторы просто вясёлка туды-сюды скача. Гэта цяжка. Ось, і потым я неяк размаўляю яшчэ з Рудзі, і ён кажа, калі табе не падабаецца Diablo 3, я кажу, я хочу нешта мрачнае. Так другую Diablo ремайстер. Не хочу я ремайстер. І ён кажа, Diablo 4, тады ось табе спадабаецца. Ось, таму я зараз я чакаю на дадзены момант. І людзі казалі аб тым, што вось якія трапілі на тэст, яны казалі аб тым, што вось нават калі не фанат Diablo, адзін распавядаў тое, што ён проста сядзеў, гуляў, там актыўнасць і вельмі шмат актыўнасці для таго, каб называцца гэта проста закрытым тэстам з абмежаваннямі нейкімі. Гэта не ўся гульня цалкам. І ён кажа, я прагуляў 20 гадзін у яе. І он кажа, калі гэта скончыцца, але я не хочу, каб гэта сканчалася яшчэ. Не, калі просто у Diablo такая сама па сабе але механіка. Я не буду рабіць так, як я зрабіў з Hogwarts Legacy. Ніякіх прадзамоў, не, я пачакаю, я можа яшчэ пасля таго, як яна выйдзе, яшчэ тыдзень пачакаю, і ось тады, калі будуць станоўчыя водгукі, 100%. Так, тады ось набуду. А так, дзякуй, не. Я уже... А на якой платформе будзеш набываць? Хутчэй за ўсё Xbox. Не ведаю, я дам Diablo крыху настаяцца, я пачакаю першых знічак і потым возьму. Я возьму, але возьму. Вельмі доўга, мне здаецца, будзе. Не, паўгады. Зараз яшчэ і Microsoft Activision Blizzard набудзе. І вогуле ў геймпасе будзе. Так, і ў першы дзень пачнем у геймпасе гуляць. Чаму бы і не? Цудоўна было б. Ну што? Гэта быў 35-й выпуск. Дзякуй, што паслухалі. Дзякуй, што дачакались. Хацем нагадаць пра тэлеграм-канал, пра тое, што на нас можна падпісацца на Патрыёне, пра тое, што нам трэба вашы адзнакі на усім, што толькі можна. Вось. Так. Вось вам крыху котачкі. Распавядайце, шэрце сярод сваіх бацькоў, сяброў, дзедушак, бабушак, катоў. Да пабачэння. Да пабачэння. Что ты так...